Дорогие белорусы, сябры, друзья, земляки, все те, для кого слова, театр, искусство, литература – это не пустой звук. Многие из вас помнят мои пьесы на сценах лучших театров Беларуси. «Згублены рай» на сцене Национального академического театра имени Янки Купалы, «Пьемонтский зверь» на подмостках РТБД Национального театра имени Якуба Колоса в Витебске, в Гродненской драме, «Исповедь Пилата» в РТБД в исполнении народного артиста СССР Геннадия Гарбука и заслуженного артиста Игоря Сигова, «Пани Коханку» на сцене Национального театра имени Горького, где в главной роли блистал невероятный Ростислав Янковский и великий Иван Мацкевич. И многие другие пьесы, которые теперь, к сожалению, запрещены, выведены из репертуара, и их пытаются скрыть, уничтожить, замолчать. Но это им не удастся, потому что только что вышло новое издание, абсолютно уникальная книга, которую издали в Киеве дорогие украинские коллеги. Издание, которое собрало 11 лучших пьес. И вот я получил авторские экземпляры и рад предложить моим дорогим читателям и зрителям эту невероятную книгу. Каждую книгу я готов подписать, послать в любую точку цивилизованного мира. А как заказать? Пишите, пожалуйста, на e-mail вверху. Уверен, эта книга переживет темные времена, и потрясающий театр Беларуси вернется на свои сцены. Буду рад, если вы поддержите это издание. Вітаю всіх! Вы на канале альтэрнатыўнага благабачання ці альтэрнатыўнай благавізіі. З вами, як заўсёды, адзін вядучы гэтага канала. Ось ужо много гадоў драматург, рэжысёр Андрэй Курэйчык. Вітаю вас з ужо сонечнай Амерыкі, з горада зараз Чыкага. Усіх беларусаў і не только, усіх, хто падлучаецца. Як заўсёды, пачынаю наш эфір па-беларуску, бо лічу, што толькі беларусы яны адказныя за то, каб іхняя мова жыла і перайшла на новы ўзровень для будучых пакаленняў. Таму вітайцеся па-беларуску, чытайце па-беларуску, калі ёсць магчымасць, чытайце беларускія кнігі, літаратуру. І вось з гэтага мы і пачнем, з віншаванняў народнаму паэту Беларусі Уладзіміру Някляеву. 80 гадоў, глыба беларускай літаратуры. Такіх засталося ўжо вельмі мала. Чалавек узроўня Быкава, Бураўкіна, Танка, ну, мабыць, нават і Купалы з Коласам. Мы яшчэ гэта паглядзім у будучыні, але, ну, сапраўды Уладзімір Някляеў зараз гэта найвялікшы беларускі культурны скарб у паэзіі, фантастычны паэт, які і ў свае 80 працягвае пісаць вершы, фантастычныя вершы па сваёй якасці, глыбіне. І вось я лічу, што калі ў Беларусі ёсць вось такія людзі такога маштаба, гіганцкага, уселенскага маштаба, гэта Уладзімір Някляеў. І ён не толькі паэт, але і грамадзянін, грамадзянін у самым такім глыбокім сэнсе гэтага слова. Ён, як вы памятаеце, ў 2010 годзе стаў кандыдатам у прэзідэнты, каб бросіць. пазову Лукашэнкі і біўся, біўся, але, на жаль, збілі яго. І гэта атрымалася ось якраз у дзень выбараў. Нейкія людзі пабілі фізічна, нанеслі траўмы галавы народнаму паэту, а потым выкралі яго з бальніцы. І ён быў у турме, потым пад домашнім арыштам. І гэта таксама стала легендай, бо у маленькай кватэрке жылі не толькі ён і яго жонка, але яшчэ два КДБшніцы. Два КДБшніка. Мне посчастливилось быть знакомым с Некляевым. Мне посчастливилось общаться с ним. Это грандиозный человек, совершенно потрясающий. Он написал стихотворение для фильма «Либерте». Можно найти в интернете тизер с этим стихотворением. И даже на свой вот этот юбилей 80-летний Некляев написал некролог себе. Некролог. Вот какое чувство юмора надо иметь, чтобы на свой собственный юбилей написать себе некролог. Я его даже зачитаю. Еще раз, желая долгих лет жизни, здоровья, сил, энергии, терпения и свободы, внутренней свободы, внешней свободы, свободы народу, для которого Некляев является народным поэтом. А некролог такой. Пад гадамі, якія адмераў мне Бог, ціха паціху падводзіцца рыса. Хутка з'явіцца мой некралог, нікім не падпісаны. Вось калі б я памёр да часоў Пазняка, да Александра Рыгорыча прыхода, некралог падпісаў бы сакратар ЦК і найлепшыя прадстаўнікі народа. Падпісалі б пісьменнікі, не маленькія нейкія, толькі тыя, хто ў званні, і вечным пяром падпісаў бы сам старшыня Саюза пісьменнікаў, калі б я сам не быў старшынёй. Тут праблема ўзнікла, магла быць неўвязка з паведамленнем агенцыі ТАСС. Але пазванілі з ЦК: калі ласка, не трэба спяшацца, яшчэ вам не час. Культурна, карэктна, не ў форме загаду і ў сённяшнім часе, як і тады, удзячны я партыі і ўраду, што працягнулі мае гады. Няхай гэты час быў далёка не лепшы, не ласкавы час, але ўсё ж з ласкі Бога дарэшты я ў ім дапісаў мае вершы, як замест і як подпіс майго некралога. Действительно, много там написано, пожалуйста, читайте. Владимир Некляев находится в вынужденной эмиграции, как и многие талантливые белорусы, талантливейшие белорусы, да. Выжил Лукашенко таланты страны, не нужен ему талант в стране, понятное дело. Чего мы еще ждем? И Владимир Прокопьевич находится в Польше, там празднует свой юбилей, там выходят новые его книги, но он остается народным поэтом всей Беларуси. Это 100%. Мне вот интересно, что же побудило его в 2010 году пойти на выборы? Какая идея, какое убеждение? Он же понимал, с кем имеет дело, с каким шулером, с каким бандитским режимом, системой он имеет дело. И все-таки пошел, и все-таки сражался с.